Эпізод 6. Тамаш Хурдзіч і ягоныя падначаленыя. Няма ніякага сумневу, што сярод усіх вядомых мне дыктатураў рэжым Тамаша Хурдзіча, цесляра з вуліцы Сляпянскай, быў самы жорсткі. Я ведаю пра гэта нямала і маю шмат доказаў. Зрэшты, не толькі я, а ўсе жыхары Камароўкі і Залатой Горкі думалі гэтаксама. Тамаш Хурдзіч меў блізу 60 гадоў, але быў дужы і выглядаў нашмат маладзейшым. Ён быў высокага росту, плячысты, з шырокімі касцямі і вялікімі мускуламі. Цяжкі, нібыта складзены з глыбаў жалеза і карабельных канатаў. Сілай ён валодаў незвычайнай. Кулакі меў нібы адлітыя са сталі. Твар у яго быў цёмны, брові вялікія, густыя, амаль белыя, як шчаціна. Вусы ў яго былі коротка падстрыжаныя, рудыя і цвёрдыя. Вочы глядзелі з-пад насупленых броваў вельмі востра, пранізліва, з недаверам. Голас у яго быў сухі, заўсёды высокі, раздражнёны, як бурчанне раз'юшанага сабакі. Хадзіў ён цяжка, як робат, проста машына, а не чалавек. Здавалася, што ў яго нават няма людскіх пачуццяў. Ніводзін з ягоных дамачадцаў не памятаў нават кароткага моманту, калі б ён быў узрушаны, расчулены або проста добры. Гэта быў прыроджаны тыран. Дамачадцы жылі ў пастаянным страху перад галавой сям'і. Большую частку сваіх высілкаў яны кіравалі на тое, каб ухіліцца ад сустрэчы з ім, пазбегчы ягонага позірку. Уся хатняя праца выконвалася нібы ў потай, каб не пабачыў Тамаш, бо ён і так усё ганіў, потым лаяў, а мог яшчэ і стукнуць. Ягоная жонка, Нюра Баля, сястра Лідзіі, 45-гадовая жанчына, выглядала старэйшай на 10 гадоў. Мужа яна баялася незвычайна. У ягонай прысутнасці яна бледнела, дрыжала і не ведала, што рабіць, як стаць, што сказаць, каб не раззлаваць сужанца. Вочы ў яе былі заплаканыя. Дзеці таксама баяліся бацькі. Яны стараліся ўнікаць яго. Цэлымі днямі яны нібыта гулялі ў хованкі, намагаючыся не трапіцца бацьку на вочы. Нават Паўлінка, 25-гадовая дзяўчына, смелая з натуры і ўпэўненая ў сабе, адчувала страх перад бацькам. Стася, якой было 14 гадоў, найспрытней з усіх умела лавіраваць, таму і найрадзей з усіх была лаяная і найменш атрымлівала плескачоў. Але Юлік, 10-гадовы хлопчык, часта трапляўся пад бацька ў гарачую руку і ўвесь час хадзіў з распухлымі вушамі. Вечарам, калі Паўлінка пасля спаткання з бараном вярнулася дадому, Тамаш сядзеў за сталом у адным з пакоем. Пачуўшы рып дзвярэй у сенях, ён пачаў гукаць: «Хто там?» Паўлінка не адказала, яна намервалася незаўважна праскочыць на кухню. Тады Хурдзіч, падышоўшы шырокім крокам да дзвярэй у сені, размашыста іх адчаніў. Паўлінка ж ніяк не магла справіцца з дзвярыма на кухню. Пакуль дзяўчына безвынікова іх тузала, пакунак у яе руках разгарнуўся, і адтуль вываліліся туфлі. Яна пачала шукаць іх у цемры, але здолела заўважыць толькі тады, калі бацька адчыніў дзверы, і ў сені трапіла святло лампы. «А гэта што яшчэ такое?» — спытаў Хурдзіч, забіраючы з рук дачкі адзін туфлік. «Туфлік? Ну, пэўна, што не вядро. Хадзі сюды!» Хурдзіч таргануў дачку за плячо і, можна сказаць, закінуў у пакой. «А што вы, татачка, хочаце?» Тамаш разглядаў туфлікі, забраўшы іх ад зарумяненай дочцы, а потым кінуў на яе востры позірк, які прашыў Паўлінцы нутро. «Адкуль гэта ў цябе?» «Зарабіла». «Ты зарабіла?» «Так». «Як гэта ты зарабіла? У каго?» «У шаўца». «У шаўца?» «Ну так, за кашулю мне даў». «А за што ты яму кашулю паднесла, га?» Кпіў усё, больш развар'яваўся Хурдзіч. «Кажы, сука!» «Чаго вы, татачка, крычыце? Я вышыла яму кашулю, а ён за гэта падарыў мне туфлі». «Ага, 2 пары туфляў за вышыўку? Ах ты шлюндра!» Хурдзіч схапіў дачку за руку і выкруціў тую так, што дзяўчына аж сагнулася. Бацька прытрымаў яе ў такой позе, зняў дзягу з портак, задзёр дзяўчыне ззадзі сукенку і пачаў біць.
Папруга свістала ў паветры, удары былі моцныя, але паўка не крычала. З вачэй яе, як гарох, сыпаліся слёзы, яна сціскала зубы, але не выдала ніводнага гуку. «Што грашыцю, тое буду біць!» – паўтараў Хурдзіч, махаючы дзягай. Раптам Хурдзіч пачуў паўлінчыны зубы на сваім сцягне, і ён адпусціў дачку і стаў разгублены пасярод пакою. То ты гэткая, пайшла адсюль! Але памятай, я табе выганю мух з носу!» Тамаш Хурдзіч вырашыў сачыць за дачкой. Але самому было б цяжка гэта рабіць, таму ён хацеў даць такое заданне Стасе. Але, падумаўшы, адмовіўся ад гэтай ідэі. Стася таксама ўжо пачынае задам круціць, могуць знюхацца. Бадай Юлік тут лепш справіцца. Назаўтра, калі Хурдзіч ганяў галубоў, размахваючы ў паветры доўгай тычкай занучай на самым канцы, Юлік выслізнуў на падворак. Тамаш адразу ж яго заўважыў. Сын хацеў зноў схавацца, але бацька махнуў яму рукой. Юлік са страху падышоў. Хурдзіч упершыню ў жыцці паклаў сыну на галаву цвёрдую далонь і сказаў: «Ты мне пільнуй паўку, чуеш? З кім сустракаецца, дзе ходзіць, што робіць. Куплю табе новую шапку. Зразумеў? А як не дапільнуеш, то здзяру з цябе скуру. Што пабачыш, усё мусіш мне дакласці». Юлік зразумеў бацьку, і з таго часу паўка ўсюды пераследаваў уважлівы погляд брата. Малы ўжо меў жыццёвую загартоўку і быў спрытны, як усе дзеці прадмесцяў, таму дакладна ведаў, як незаўважна сачыць за паўкай. Назаўтра пасля бацькавай прачуханкі паўка, паабедаўшы, вырушыла з дому. Яна накіравалася да баляў, каб выпытаць адрас барана. Дзяўчына намервалася аднесці яму туфлі. Ні Лідзія, ні Ўлад, ні Куртатая не ведалі, дзе жыве шавец. Паўлінка адзначыла, што справа вельмі важная, і яна мусіць яго пабачыць як мага хутчэй. Тады Ўлад успомніў, што бачыў, як баран ішоў са Стасем рамізнікам. Можа, ён ведае адрас шаўца? Паўлінка ўпрасіла Ўладзя пайці да Стася. Той ахвотна гэта зрабіў, і ўжо праз гадзіну паўка ішла ў бок Залатой горкі, уважліва прыглядаючыся да ўсіх дамоў па правым баку вуліцы Захарыўскай. За ёй па супрацьлеглым баку вуліцы крочыў Юлік. Спрытны хлопец увесь час сачыў за сястрой і адкладаў сабе ў памяці ўсё, што яна рабіла. На дамку з нумарам 157 паўка заўважыла шыльду на вонкавых дзвярных створках, прачытала: «Шавецкая майстэрня варшавянка». Яна наблізілася да дзвярэй і пастукала, ніхто не адказаў. Яна патузала за ручку. Дзверы былі замкнёныя. Паўцы нічога не заставалася, як вярнуцца дадому. Яна была задаволеная, прадчувала, што новы паклоннік можа стаць ейным добрым абаронцам. Вечарам Юлік падышоў да бацькі на падворку і пачаў шаптаць: «Татулька, паўця днём хадзіла да баляў. Сядзела там з гадзіну, а Ўладзь хадзіў да Стася рамізніка. Потым Ўладзь вярнуўся, паўка адразу ж выйшла і пайшла на Захарыўскую. Там пайшла да шаўца, які жыве ў доме пад нумарам 157. Стукала ў дзверы, але яго не было ў дома. Потым вярнулася, купіла семкі і лускала. У дому пайшла на кухню, нагрэла вады і памылася. Потым яна ўвесь час ляжала, чытала таямніцы Парыжу і грызла семкі». «Агем», задумаўся Хурдзіч, ласкава хлопнуў сына па плячах. «Ну добра, пільнуй далей, атрымаеш новую шапку». Баран проста аслупянеў, калі раздаўся стук у дзверы, а ў адказ на ягонае заходце на парозе майстэрні з'явілася паўка. На шчоках яе красаваўся румянец, было відаць, што яна ўстрывожаная і крыху саромеецца. У руках яна мела загорнуты ў паперу пакунак. «Добры дзень», — сказала паўка. «Добры дзень». Баран усхапіўся з месца, падсунуў паўцы крэсла і з заўважнай радасцю прапанаваў прысесці. Паўка з цікавасцю разглядывала памяшканне. Тут было ахайна, светла і ціха. Баран заўважыў, што паўка азіраецца па баках і прамовіў: «Пакуль тут так сабе, па-халасцяцку, потым дакуплю ўсяго таго, чаго не стае. Але тут вельмі ўтульна».
а размова ўвесь час перарывалася. Баран ад радасці, якая яго перапаўняла, не ведаў, што гаворыць. Паўка раздумывала, як перайсці да істотнага. Спачатку яна намервалася вярнуць барану туфлікі. Пасля ёй стала шкада такога абутку. Яна вырашыла аддаць туфлі барану на захоўванне, да таго часу, пакуль не зможа іх зноў забраць. Урэшце яна наважылася сказаць яму пра гэта. Баран здзівіўся ды пасумнеў. «Вам не падабаюцца мае туфлі?» «Ах, не, яшчэ як падабаюцца!» – жвава запярэчыла Паўка. «Дык чаму тады?» «Бо, ведаеце, тата...» Яна не скончыла сказу. Баран уважліва глядзеў ёй у вочы. Ён яшчэ раней заўважыў выразныя сінякі на ейнай левай руцэ непадалёк ад локця. Ён усё зразумеў. Нахмурыў лоб і маўчаў некаторы час. Потым узяў ейную далонь і пачаў гаварыць. «Не трэба хвалявацца, ўсё наладзіцца. Я сам паразмаўляю з вашым бацькам». Паўка не чакала гэткага хуткага рашэння. «Мой татка вельмі суровы, людзі яго баяцца», – сказала дзяўчына нібыта з трывогай у голасе. У адказ на вуснах барана з'явілася ўсмешка, а вочы крыху прыжмурыліся. «Суровы, кажаце? Нічога, я з кожным спраўлюся». Хвіліну памаўчаўшы, ён дадаў. «Але падымаць на вас руку ён дакладна не будзе». Вочы барана неяк загадкава бліснулі. Паўка падумала, які смелы. Баран даведаўся ад Паўкі, што па нядзелях, заўтра была акурат нядзеля, ейны бацька звычайна бывае дома пасля 12-й. Прайшло яшчэ трохі часу, яны развіталіся. Туфлі Паўца пакінула ў барана. Вечарам Юлік здаваў бацьке падрабязную справаздачу, чым займалася Паўка цэлы дзень. Потым пайшла да таго самага шаўца, што і учора. Была там з паўгадзіны. Я падглядаў праз замочную шчыліну, сядзелі і гаварылі». «Пра што гаварылі?» «Не ведаю, дрэнна было чуваць, я баяўся, потым Паўка пайшла дадому. Пакункаў яе ўжо не было, пакінула ў шаўца». Хурдзіч прыязна паляпаў сына па плячы і загадаў не спускаць з Паўкі вачэй. Бацька заахвочваў сына такімі словамі. «Або новую шапку будзеш мець, або шкуру спушчу». У нядзелю каля 2 гадзіны папаўдні у дом да Тамаша Хурдзіча завітаў Алік Баран. Ён быў апрануты з іголачкі, добра паголены, на ягоных пальцах захацела некалькі пярсцёнкаў. Хурдзіч нязмерна здзівіўся, калі баран, паклаўшы прынясены пакунак на стол, звярнуўся да яго ветліва, спакойна і нібы апякунскім тонам. «Калі не памыляюся, то вас завут Тамаш Хурдзіч?» «Ну так, і што з таго?» «Спачатку я назавуся Александр Баран, і калі вы дазволіце, то я прысяду». Не чакаючы дазволу, ён сеў. Дастаўшы з кішэні партсігар, ён прапанаваў Хурдзічу запаліць. Пасля выняў цыгарэту для сябе, запаліў і працягваў далей. «Я маю да вас ажно 3 справы. Першая з іх...» Ён выпусціў воблака дыму і зрабіў перапынак. Хурдзіч з зацікаўленнем глядзеў на гэтага незвычайнага госця. Ягоная далоня ўсё яшчэ ныла ад неверагодна моцнага рукання з чужынцам. Далон госця была малой, нібы выпешчанай, але адначасова загартаванай шавецкім малатком, молатам у турэмнай кузні і мела ад прыроды вялікую сілу. Яна ні ў чым, магчыма, не саступіла б жалезнаму кулаку Тамаша Хурдзіча. Ён выразна гэта адчуў. «Першая справа – гэта галубы». «Галубы?» «Так, галубы, але пра гэта крыху пазней. І яшчэ адну справу пакіну на канец. Пачну з сабакі». «Вар'ят», – падумаў Хурдзіч. «Дык вось, я маю пародзістага сабачку. Ён сам па сабе дарагі, але для мяне дык увогуле не мае цаны. Парода вельмі добрая. Такая, як, напрыклад, сярод галубоў турчыны, лагеры або венеркі. Разумееце?» «Угу», – гмыкнуў зацікаўлены ўжо Тамаш Хурдзіч. «Для гэтага сабачкі трэба змайстраваць будку.
але такую, каб быць здароў, зручную і прыгожую. Можна пафарбаваць у зялёны колер, і брылёк над улазам трэба зрабіць, каб дождж не трапляў. Заплачу, колькі скажаце. Магу і пару голубоў дадаць, якія вам падабаюцца. Я маю верфеляў, нефак, страмераў, перламутравых, душытаў, капуцынаў, крымаў, паўлінаў, вышыванцаў. Знойдуцца і каштаны, і венеркі. Хурдзіч быў ашаломлены. Першы раз у жыцці ён бачыў кагосьці падобнага. Незнаёмы быў апрануты як граф, увесь у золаце і срэбры, а ў галубах разбіраўся, нібыта сам іх разводзіў. І так адразу чужак прымусіў сябе слухацца. «Бодку можна зрабіць», – выціснуў з сябе Тамаш. «Вось і добра», – сказаў баран. «Я люблю сумленных майстроў, не тых маладых, якія цяпляк робяць, а тых, якія яшчэ па-колішняму стараюцца, грунтоўныя на вякі. Цяпер такая поскудзь зробіць стол, а ён па пакоі ходзіць, кожная нага глядзіць у свой бок, а праз месяц і ўвесь стол развальваецца. Вядома, драўніна недатрыманая, то майстар думае, што заб'е больш цвікоў, і ўсё будзе добра. Ці ж не?» «Вядома, што так», – сказаў ужо цалкам залагоджаны цясляр. «І я такога не люблю», – выцягнуў далей баран. «У мяне так, ці для сабакі, ці для голуба, ці для мяне самога работа павінна быць першай маркі, каб хоць на выстаўку. Да рэвалюцыйнай якасці. От што. Сам раблю ўсё дакладна. Вось, паглядзіце». Баран раскруціў прынесены пакунак, з якога дастаў 2 пары туфлікаў і паставіў іх на стале. Хурдзіч пазнаў паўчыны туфлікі і вылупіў вочы. А баран, ні грама не збянтыжыўшся, рэкламаваў тавар і сябе. «Гэта, паня, не падробка. Скура заморская, а работа зрэшты ўсё самі бачыце. Для вашай дачушкі зробленая. Але вярнула мне іх назад. Пэўна, нечым незадаволеная. А я ж так стараўся, рабіў як для сябе. А яна мне кашулю вышыла. Вось, паглядзіце». Пасля гэтых словаў баран выцягнуў аднекуль і паказаў Хурдзічу вышытую паўцей кашулю. «Я ўжо на гэтым знаюся», – казаў баран. «Каб зрабіць такую вышыўку, то гэта трэба тыдзень сядзець. А такія туфлі за 3 дні скляпаў. Не скажу нічога кепскага, дачка ў вас брыльянтавая. І прыгожыя, і рукі мае залатыя. Толькі не ведаю, чым я не дагадзіў. Можа, замала зрабіў, то я магу яшчэ пару змайстраваць. Запытайцеся, калі ласка, у дачкі». «Паўка!» – рыкнуў Хурдзіч. Паўлінка з самага пачатку падслухоўвала з-за перагародкі размову барана з бацькам. Калі Хурдзіч яе паклікаў, яна ўся залітая румянцам з'явілася амаль адразу. «Чаго, тата, клікалі?» «Павітайся з госцем!» Дзяўчына яшчэ больш пачырванела і няўклюдна падала Аліку руку. «Няхай паненка сядзе», – прапанаваў баран з лёгкай усмешкай на твары, шматзначна падміргнуўшы паўцы. «Што табе не падабалася?» Хурдзіч задаў пытанне дачцэ. «Чаму аднесла туфлі, кажы?» «Усё спадабалася, але думаю, што занадта вялікая заплата за маю вышыўку. Ну, і тата ж таксама». «Вось жа ўжо дзе, што табе тата? Калі далі табе за працу, то бяры, а яна, бач, ты глупствам займаецца. Бяры да ідзі сабе, глядзі там абед». Барана і Хурдзіча паглынула супольная размова. Старому развязаўся язык, ён штораз больш зычліва пачаў пазіраць на дзіўнага госця. Штохвіліну гучалі назвы галубіных пародаў. «А каштаны, пані, а спонсары? А вяленкі, а дублі, а верфелі, а перламутравыя, а мікалаеўскія, а светлыя вышыванцы». З веданнем справы яны абмяркоўвалі недахопы і перавагі розных галубіных пародаў, расказвалі адзін аднаму розныя цікавыя выпадкі жыцця галубоў і іхніх гаспадароў. Урэшце Хурдзіч настолькі растаяў, што запрасіў барана на абед. Баран згадзіўся з умовай, што ён паставіць гарэлку. Даў Юліку грошы, і той перуном даставіў 2 бутэлькі. Хурдзіч рэдка піў, таму ж ужо пасля першай пляшкі у яго перад вачыма ўсё паплыло. Дзіўны госць усё больш яму падабаўся.
Баран же, падняўшы кілішак, раптам заявіў: «Вашее здароўе, цесць!» Хурдзіч, нават брывоў не павеўшы, адказаў: «На здароўе, зять!» Гэтак, прамаўляючы адзін аднаго, яны апаражнілі і другую пляшку. Пад вечар баран сказаў Хурдзічу, што хоча пайсці з Паўкай у кіно. Там аж не пярэчыў, а наадварот паклікаў Паўку і сказаў: «Пойдзеш з тым панам у кіно, зразумела? Скажы яму дзякуй, што ён не захацеў цябе ўзяць за жонку. Усё ясна». Паўка не верыла сваім вушам. Яна і не ўзрадавалася, і не зажурылася, яна сама не ведала, добра гэта ці блага. Баран падабаўся ёй з сур'ёзнасцю, спрытам, які яна паспела заўважыць, і багаццем, але ніякіх палкіх пачуццей да яго яна не адчувала. Вядома, некалькі разоў яна раздумвала, каб выйсці замуж ды вызваліцца з пацвёрдай рукі бацькі, але дагэтуль не мела такой магчымасці. А цяпер словы бацькі пра замужжа падаліся ёй незвычайна далёкімі, нібыта датычылі некага іншага. Баран узяў Паўлінку пад руку, і яны вырушылі разам у цэнтр горада. Шарэла. Баран заўважыў, што дзяўчына цалкам паглыбілася ў свае думкі, яго не слухае. Праз некаторы час ён звярнуўся да яе. «Можа, пераймаецеся словамі бацькі? Дык не варта. Гэта я для вашага добра. Калі не хочаце ісці за мяне замуж, то не буду гэтага дамагацца. Толькі вы мусіце мне самі пра гэта сказаць. Я хацеў толькі абараніць вас. Цяпер не думайце пра гэта, калі ласка». Паўка з удзячнасцю паглядзела на Аліка і усміхнулася. «То мы цяпер нібы заручоныя? Калі вам так падабаецца, найлепш будзе, калі вы падумаеце і скажаце мне потым. Я гэта зрабіў для вас, але я ў стане ўсё адмяніць». Паўка са здзіўленнем і павагай аднеслася да слова Аліка. Упершыню ў жыцці яна спаткала чалавека, які б гэтак свабодна і адважна дачыняўся з ейным бацькам і нейкім невядомым чынам змушаў яго рабіць тое, што хацеў. На падыходзе да кінатэатру Паўка заўважыла Юліка, які ішоў за імі. «А ты чаго тут?» – звярнулася яна да брата. Юлік спачатку сумеўся, але хутка прыйшоў у сябе і сказаў: «Я таксама хачу ў кіно». «Марш дадому зараз жа!» На гэта баран лагодна сказаў: «А няхай трохі пацешыцца хлапчына». У той жа момант ён надлічыў малому грошы на квіток. Паўка вельмі любіла прыгодніцкія фільмы, напрыклад, пра каўбояў, дэтэктываў, аферыстаў. Таму, калі баран запытаў, у які кінатэатр яна хоча пайсці, яна, не задумваючыся, адказала, што ў люкс. Там звычайна паказвалі ейныя улюблёныя стужкі. І сапраўды, сёння там дэманстравалі фільм пра жыццё медвяжатніка, у якога закахалася адна багатая графіня. Злодзея ўрэшце схапілі і кінулі за краты, але графіня з дапамогай вялікіх грошаў і сваіх сувязяў здолела вызваліць каханага. Тады медвяжатнік у адказ за зробленае дабро абараніў сейф графінінага бацькай ад іншых злодзеяў. За гэта ўдзячныя бацькі графіні згадзіліся на яе шлюб з медвяжатнікам, якому, акрамя рукі дачкі, аддалі ўсе свае грошы. Вяселле, баль, гарачы пацалунак, канец. Паўка ледзь не губляла прытомнасць ад эмоцыяў, захапляючы смелымі учынкамі злодзея. Падчас самых вострых момантаў яна прытулялася да Аліка ад страху і хвалявання. «А вы баіцеся злодзеяў?» – шапнула дзяўчына яму на вуха. Баран закашляўся. Не вельмі, а вы?» «Страх, як баюся». Дадому яны вярталіся досыць позна. Юлік цягнуўся ззаду, таму яны размаўлялі пра няважнае. Баран развітаўся з Паўкай на ганку іхняга дома і пайшоў да сябе. Назаўтра Юлік выбраў момант, калі бацька быў сам, і пачаў складаць яму рапарт пра паводзіны Паўкі цягам учарашняга дня. Хурдзіч ненадна уважліва слухаў сына. «А ў кіне яны сядзелі і глядзелі. Паўка сядзела злева, а шавец...» «Пана не шавец!» – груба прыпаніў сына Тумаш. «А пан справа, а потым, калі было цёмна, то пан паклаў Паўцы руку на калена. Пэўна, хацеў...» Голас Юліка раптам абарваўся, а хлопец шматзначна захіхікаў. Але вынік ягонай справаздачы быў неспадзяваны.
Юлік адчуў жалезныя бацькавы пальцы на сваім вуху. Другая ж рука Хурдзіча пачала біць хлопца з тылу ніжэй поясу. Юлік крычаў, плакаў, заклінаў, што больш не будзе, хоць і так дакладна і не ведаў, што так раззлавала бацьку. Але нічога не дапамагло, ён атрымаў напоўніцу. Гэтак скончылася разведская місія Юліка. Новая шапка адляцела цяпер кудысьці ў краіну мараў.